Свідчені вельмі унікальній знаходці, яка була виявлена під час розкопок 2016 року у Полоцкому верхнім замку. Сам по себе замок – это, скажем так, у господарства любого человека, зараз мы все користуємося замком, это вельми важная речь. Ось, вядомая на ще з другого тисячоліття до нашої ери, розповсюджені були і почали розповсюджені з старожитного Єгипта, ось, потім по Середземномор'ї, так само на широко, конечно, буде розповсюджено на античний час, ось, Полоцку, скажімо, на території Сходньої Європи, вони з'являються вже у 10 столітті. Ось, в принципі, найбільш ранні знаходки у Полоцку у нас відомі з 11 століття замків. Як правило, замки, вони все в большинстве выпадков мощно коррозированные, потому что это металлические предметы, мощно коррозированные и, так, досить древней захованности. Зрозуміло, что замок сам по себе не может функционировать без дверей. Ось з гэтага мы пачнем. У Полоцку есть знаходки 3 дверей старожитно-русского периоду. Яны паходзяць з раскопак Георгия Васильевича Штрыхова на верхнім замку. Дзе зараз этой двери захоўваюцца, мы не ведаем, может быть, не захоўваюцца, нават мы не ведаем нічого про іх. Засталось толькі 2 малюнкі. Знаходок в больш поздніх дзвярэй, там 16-17 годзе, у нас увогуле няма, тому што гэты слой, мокры слой гэтага перыяду Полоцку фактычна адсутнічае. Яшчэ, калі паглядзець у больш поздні перад 18-19 годзе, то ёсць 2 дзвярэй, адны знаходзяцца зараз рэстаўраваныя у доміку Петра I, другія можна пабачыць яшчэ у падвале кадэцкага корпуса. Найбольш, скажем так, старажытныя дзверкі зараз існуюць у Полоцку. Ближе до наших доследований. 2016 год мы проводили раскопки на верхнем замку. Ну, коли поглядеть, то Полоцкий университет, кадетский корпус, и фактически на самом венце место размещения нашего раскопа. Зараз эта территория, она з'являється приватной. Дозвол сторон нам атрымалася тут провести доследование. Раскоп был невеликий, 8 на 6 метров. Приблизно так он выглядал. Улічуючи, что культурный пласт на территории верхнего замка вельми великий, до 6 метров в некоторых местах досягая. Невеликая площадь раскопа не дазволила нам дойти до материка. Спыніліся мы на пластах 16-17 століття на глибині 3,5 метра. Раскоп був законсервований з надією притягнення дальнейших археологічних досліджень. Сама наша знаходка гэтага замка была выявлена как раз таки на этом узроўні, на узроўні умовного пласта 6. Скажем, приблизно в этом месте. Контекст у пласте 6 дадзенай знаходки у нас, скажем так, не было вызначено. Ну, это план раскопа, то есть мы бачим просто культурный слой светло-шэрого колеру с украпленной глины, вуглю, это конкретно пляма. І гэта месца знаходкі самого замка. Але при даследаваннях, далейшых даследаваннях, при паглыбленні ніжэй, мы змаглі зафіксаваць вельмі цікавую, вельмі унікальную з'яву для дадзенага месца верхняга замка, для увогуле Полоцка. Мы змаглі выявіць вал верхняга замка. Тут часткова мы можем бачыць гэта месца. То есть это у нас приступка, это межа, где проходила верхняя частка вала. То есть находка замка позначена квадратиком. То есть фактично это самый край вала. Ну, сама по себе знаходка, она вельми, відавочна, что она вельми каштовная, вельми дорогая. И нам уявляется, что навряд ці нехто мог эту знаходку выкинуть, покинуть неким чином випадково.
То есть хутчэй за ўсё яна звязана цалкам з абарончымі мацаваннямі і была згублена у той час, калі гэтыя абарончыя мацаванні былі разбурены. Можна, што гэта Ливонская вайна. Таму што гэты вал сам па сабе у Ливонскую вайну відавочна існаваў да 16 стагоддзя. Вось пасля чаго адбываюцца глобальныя змены ў Полску, мы ведаем, то есть узводзіцца ніжні замак, узводзіцца вал Івана Грознага, і на дадзенай тэрыторыі вал гэты на верхнім замку не выкарыстоўваецца. Паступова ён зарастае культурным слоем, зараз на паверхні мы яго не бачым, ён увогуле ніяк не вызначаецца на рэльефе зараз. Вось, з 16 стагоддзя зарастае культурным слоем, то бок з таго часу ён не выкарыстоўваецца. Вось, і таму, зноў-такі, гэту знаходку мы адносім да, пэўнай долі моўнасці, можам аднесці да перыяду Ливонской войны, згубы гэтай знаходкі. Так, бліжэй да самой знаходкі. Вось такое яна была выяўлена падчас даследаванняў. Вельмі важны момант гэта захаванне кавалка дрэва, унутранай часткай замка. Захаваўся, што вельмі важна, захаваўся механізм усяго замка і ён захаваўся цэлым, цалкам цэлым захаваўся. Потым я тлумачу, як ён працаваў. Знешняя частка замка яна была упрыгожана такімі двумя накладкамі з арнаментам. Калі знайшлі знаходку, зрабілі першую апрацоўку, фотафіксацыю і дзякуючы супрацоўніцтву з музеем западніка Наталіі Геннадзіўнай мы змаглі хутка перадаць рэстаўратару, і Мікалаю Волкову змог зрабіць кампенсацыю з гэтым. Натуральна. Вось так выглядае замок пасля рэстаўрацыі. То есть мы бачым гэтыя накладкі самі па сабе, якія ёсць, яны цалкам арнаментаваныя. Відавочна, што сама знаходка, сама рэч далёка не належала радавому рамесніку ці гараджаніну. Гэта адваротная частка замка. Выглядае прыблізна так, то есть мы бачым цалкам захаваўшыся спружыны. Вось тут захаваўся механізм, зразумела, што сюды ўстаўляўся ключ, а сюды ўстаўляўся сам па сабе запор. Механізм для ключа пад гэты, скажем так, нашлёпка. Ён таксама захаваўся, але зразумела, што зрабіць яго працоўным ўжо немагчыма, але все гэтыя пружынкі для ключа яны цалкам захаваліся. Давайте бліжэй да таго, як працаваў сам замок. Гэта цікавы вельмі момант, да якога літаральна дайшоў вынікова канкрэтна з канцы дайшоў сёння ранкам. Праглядаючы даклад, у нас ёсць месца, куды ўстаўляўся ключ і праварочваўся, сам сабе ключ праварочваўся. У яго ёсць спецыяльнае прыстасаванне, якое туды-сюды ходзіць. Ключ яго пераганяе ў адной ці ў другое палажэнне. Калі зараз сам сабе замок на дадзены момант ён знаходзіцца у прамежкавым стане, калі гэта частка замка паварочваецца ў гэты бок, яна вызваляе два гэтыя запоры і дзякуючы пад уздзеяннем спружын два гэтыя запоры паміж сабой складваюцца. Тым самым, скажем, умоўна захінаючы гэту прорезь, куды ўстаўляецца сам па сабе запор. Калі мы праварочваем ключ назад, гэта частка механізма яна ідзе ў адваротны бок, тым самым у гэтым і ў гэтым месцы раздвигаючы дзве гэтыя часткі запора. Агулам можна ўявіць сабе, што сюды нешта ўстаўлялася. Што сюды ўстаўлялася? Прыблізна, хутчэй ўсё, была нейкая сістэма з гонку, то бок нейкі стыль, на які сам запор мацаваўся. І ў гэтым месцы відавочна, што прыблізна, скажем, такого плану ўстаўлялася спецыяльнае прыстасаванне, і сюды якраз-таки заходзілі гэтыя дзве деталі гэтага механізму, тым самым не даючы адварочваць гэты запор. Ці зразумела, ці, может быть, не. Складана, да? Наступный раз будет модель,
Ну да, над моделлю мы працуем. Ось над моделлю мы, конечно, попрацуем. Я сподіваюся, що атрымаецца, да, зробити щось, як вона працювала. Ось. Що дотичиться аналогій нейких. Ну, з аналогіями, скажу щиро, вельми складана. Зараз ведеться активний, скажімо так, пошук. Полоску знайдена ось тільки одна лічина кровоскопа штиху, одна лічина замка. Ось, але відноситься так само до старожитноруського часу. Вогли лічини старожитноруського часу у городах знайдено, у городах Сходньої Європи знайдено досить шмат. Ось, в Полоцьку, ну, це приклади лічин з Новгорода. Ось, приблизно так ось мог виглядати сам по собі ключ. Такого кшталту могли бути ключі. Ось, самі по собі замки, це внутрішні замки, або так звані цельнометалічні, вони розповсюджуються з 14-15 століття на території Сходньої Європи і, як такові, доживають літерально до нашого часу. Ну, є приклади з заходньоєвропейських аналогів внутрішніх замків, які, скажімо так, дійничають у Польщі, приклад з Польщі, ось він в одному з костюмів дійничає і по сьогоднішній день. Це ось замок, який, такий самий замок 18-19 століття, який виставлений на продажу в Польщі. Ось. В знаходки, ну, скажімо, приблизно таких ж замків внутрішніх, з розкопок замка у Трокі, Литва. Ось, наш замок він інший, і поки що конкретно докладних аналогів, щиро кажучи, я не можу привести. Так, огулом, напевно, я завершу свій доклад ще одної, скажімо так, демонстрації замка. Ось. Ось ми, ось ми зараз працюємо над створенням 3D-моделі. Ось, над створенням 3D-моделі, і ось одною з таких моделей конкретно був сам по собі замок. Для його ліпшої візуалізації ми можемо фактично з ним познайомитися у 3D-моделюванні. Ось як він виглядав. Ну, наступний крок, то, що казали, це буде, звісно, вже спроба відновити діяльність самого механізму.